Недзе ад 14 стагоддзя ў Еўропе існуе вельмі дакладны тренд на тое, каб самі жыхары гарадоў самі арганізоўвалі і ўдзельнічалі ў турнірах, нават калі яны не дваране. Прычым гэта распаўсюджвалася ад Бельгіі сучаснай і паўночнай Францыі да Прагі і Гданьска на ўсходзе. У розных гарадах у Францыі, у Бельгіі, Нідерландах, у Нямецчыне ствараліся такія клубы рыцараў круглага стала альбо клубы караля Артура. Праводзіліся такі паўнавартасныя турніры, куды запрашалі ўдзельнікаў з 14 там іншых гарадоў, таксама проста мяшчанаў, якія ўдзельнічалі там у турніры. Арганізаваць такі фестываль гэта ўвогуле вельмі прасунутая, скажем так, рэч, бо вам трэба арганізаваць нешта на галоўнай рынкавай плошчы горада, дзе часцей за ўсё арганізоўвалі такія турніры. Тут ёсць і вельмі простыя такія аспекты, як тое, што вам трэба ў сярэднечы адкуль прывезці пясок проста ў цэнтр горада, ну і прыбраць відавочна какашкі, што часцей за ўсё не рабілі сярэднячныя гарады ў звычайных умовах. А яны заўжды вельмі інвеставалі шмат у арганізацыю, яны наймалі дадатковых лучнікаў, каб там была стража. Напрыклад, у горадзе Валенсьен пабудавалі такі замак механічны, які на калёсіках рухаўся праз горад. Прычым такія турніры, ну, вядома, калі вы арганізоўваеце іх дрэнна, то, ну, ёсць вельмі шмат прыкладаў, як гэта скончваецца дрэнна. Як, напрыклад, на турніры ў Празе загінуў адзін арыстакрат, або калі там звалілі аднаго з імператараў свяшчэннай рымскай імперыі на гэтым турніры, то натоўп раптоўна пачаў весяліцца, што, ну, таксама, ведаеце, не вельмі прыемна. Ну, але найгоршае было падчас такога гарадскога турніру ў горадзе Базель у Швейцарыі, бо, ну, там проста захапілі некалькі герцагаў у палон бунтаўшчыкі. І вось у 15 стагоддзі, напрыклад, з'явіўся нават закон, які забараняў людзям, якія не арыстакратычнага паходжання, удзельнічаць у турнірах. Ну, але, вы ведаеце, у Гданьску, напрыклад, яны працягвалі нават у 16 стагоддзі гэтыя турніры, і яно яшчэ і квітнела яшчэ больш, чым да таго.